Спробаў сказаць праўду пра вайну стала аповесць Васіля Быкава «Знак бяды». Аповесць гэтая стала этапнай у творчасці беларускага пісьменніка. Ёй папярэднічалі яго творы пра вайну, якія сталі ўжо класікай літаратуры 20 стагоддзя: «Абеліск», «Сотнікаў», «Дажыць да світання» і іншыя. Пасля «Знака бяды» творчасць пісьменніка набывае галоўнае дыханне, паглыбляецца ў гістарызм, перш за ўсё ў такіх творах, як «У тумане», «Аблава». «Знак бяды», мабыць, адно з лепшых твораў пісьменніка і своеасаблівы этап у яго творчасці. Усе мы добра ведаем франтавога і партызанскага Быкава. Тут жа, упершыню ў цэнтры ўвагі аўтара стаў не чалавек са зброяй у руках, а звычайны мірны жыхар, на зямлю якога прыйшла вайна, зрабіўшы яго закладнікам абставінаў, прымусіўшы пакутаваць ад яе наступстваў. У творы «Знак бяды», які быў напісаны ў 1982 годзе, аўтар распавядае пра няпросты лёс людзей, якія пражылі цяжкія хвіліны вайны. Быкаў паказвае гераізм народа і яго моцны характар ва ўсіх учынках і дзеяннях, у асобе простай жанчыны. Гэта аповесць – народная трагедыя і адна з нямногіх, якая змагла сказаць праўду пра той цяжкі час, якое гора напаткала кожнага чалавека ў краіне. У цэнтры сюжэту знаходзіцца галоўны герой Пётр Грышын, малады хлопец, які ўступае на шлях баявых выпрабаванняў і пераадольвае мноства перашкод на сваім шляху. Аднак усюды сустракаюцца так званыя знакі бяды, якія глыбока сімвалічныя і адлюстроўваюць трагедыю ваеннага часу. Сімвалічнасць знакаў бяды ў аповесці дазваляе глыбей зразумець ход падзей і эмацыйны стан герояў. Быкаў, выкарыстоўваючы такія яркія вобразы, перадае чытачу пачуццё страху, турботы і трывогі, якія суправаджалі салдат падчас вайны. Знакі бяды сталі часткай літаратурнага сюжэту і пранікаюць у свядомасць і падсвядомасць чытача, дэманструючы непрадказальнасць і непасціжнасць лёсаў ваенных герояў. Апісанне знакаў бяды ў аповесці Васіля Быкава дазваляе чытачу пранікнуць у сутнасць аповеду, прадказваючы развіццё падзей і адчуваючы пагрозу, якая лунае над жыццямі герояў. Чытач разам з усімі героямі адчувае страх, надзею і веру ў светлую будучыню. Такім чынам, народная трагедыя, паказаная ў аповесці Быкава, раскрывае вытокі сапраўдных чалавечых характараў. Упершыню гэта аповесць была надрукавана ў 1984 годзе ў выдавецтве «Мастацкая літаратура». У 1986 годзе яна была адзначана Ленінскай прэміяй і ў тым жа годзе арганізавана Міхаілам Пташуком. Неаднойчы твор перавыдаваўся самастойна і ў складзе збораў твораў, перакладаўся на замежныя мовы. Урывак з аповесці «Знак бяды». Гэта ноч перад расстрэлам нешта зрушыла ў Петраковай свядомасці, нешта непапраўна зламала, збіла хаду яго думак са звыклага для яго кола. Ён не ведаў жа, што рабіць і куды ісці. Карцела, праўда, сысці куды далей ад сядзібы, бо адчуваў, што тут яго зноў спасцігне тая ж навала, зноў з'явяцца тыя з вінтоўкамі, і яму будзе кепска, калі не зусім пагібельна. На дарогу ён ужо баяўся паказвацца, адтуль цяпер ішла для яго ўся небяспека, як заўжды. Хацелася затуліцца за рог, схавацца ад чужога кцівага вока. Ён пайшоў на дрывотню, зірнуўшы са смуткам на насцеж расчыненыя вароты хлява, раскіданыя па дрывотні лепшыя яго бярозавыя паленцы, і нават перакуленую і адкочаную з яе спрадвечнага месца калоду, на якой гадоў 30 секлі тут дровы. З дрывотні ён згледзеў знаёмую сцежку праз здратаваны гарод у роў і нечакана пайшоў па ёй. Ён ужо ведаў куды. На аслабелых кісткіх нагах ён сашкандыбаў праз хмызняк уніз, не адхінаючы голля, якое чаплялася за шапку і за плечы. Таропка пайшоў па сцежцы ля ручая, мінуў барсукову нару, перабраўся па камянях на той бок і ўрэшце узлез у гору, у меншы равок, зарослы непралазным гушчаром маладога ельніку. На знаёмай прагаліне было сыра і пуста. Воглае вуголле на ўчарашнім вогнішчы паміж трох закапцелых камянёў апала маленькай кучачкай. У шыпшынавым кусце з засмяглымі барвовымі ягадамі ён згледзеў свой чорны казан, трохі прыкіданы сапрэлым лісцем, і падумаў: чорт з ім, хай іржавее. Ён болей да яго не дакранецца, з самагонкай усё скончана. Азірнуўшыся, ён прысеў ля куста і пад зламаным сучком разгроб лісце. За брудную шыйку выцяг такую ж запэцканую чорнай зямлёй бутэльку, ашчадна ацёр яе касматай палой кажушка. Яны там пілі, здзекаваліся ці весяліліся, а ён не паспытаў нават. Ён ашчаджаў, стараўся, каб лепшай выгнаць. Каму? Пра каго ён хлапаціўся, дурань? Пра сябе, канешне.
але хіба пра сябе цяпер так клапаціцца трэба? Ах, дурніла старое.